решила все-таки пока все вы. 4. Ми просто вирішили зробити свято у двори, День позитива, свято дворових гульняв, де ми можемо згадати дитинство, погулятися там у класики, у скакалки, у гумки, у доміно, у шашки. Одна з метаў паказаць, што слухайце, двор это таксама для таго, каб ладзіць вось. І не толькі тут, каб нейкія там маргіналы сядзелі, да, па пятніцах з бутэлькамі, але і каб дзеці ў розныя гульні ігралі, каб дарослыя сустракаліся ў шахматы, там у шашкі. Я з тых, хто тут хочуць застацца, і не проста застацца, а мы хочам, каб Асмалоўка змянілася, таму што ўсё змяняецца і патрэбны перамены, але проста не звяртаць увагу на яе не варта.